Прывітанне, паважаныя гледачы, аматары беларускай мовы і тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Асаблівыя вітанні і падзяка маім самым лепшым падпісчыкам. Калі ты не адзін з іх, хутчэй далучайся. Сёння я хачу вам распавесці працяг гісторыі трэцяга варкрафту. Пасля пралогу ў выглядзе кампаніі Арды пачынаецца першая паўнавартасная кампанія за Альянс. Падзеі адбываюцца ў каралевстве Лардэрон, якое было асноўнай вайсковай сілай Альянсу падчас Другой вайны. На момант трэцяй часткі валадаром Лардэрона з'яўляецца кароль Тэрэнас. Назва кампаніі «Падзенне Лардэрона», але ў мяне ні адной думкі пра тое, чым жа яна скончыцца. Ніякай уявы. Напішыце ў каментах, калі вы здагадаліся самі, чым усё скончыцца. Але без спойлераў папрашу. Кампанія пачынаецца з сінематыка, у якім можна паслухаць размову ў каралеўскай зале. Вярхоўны маг Антанідас даводзіць інфармацыю пра новую страшэнную хваробу, што пачынае шырыцца па землях людзей. Але дзед зноў забыў прыняць таблеткі і ледзь не засынае на каралеўскай планёрцы. І толькі з'яўленне нам ужо знаёмага прарока ажыўляе дадзеныя пасядзелкі. Цяпер ужо кіраўніку іншага народу ён распавядае пра жудасныя падзеі, што чакаюць нас наперадзе. Аднак адзін звар'яцелы стары ніяк не хоча слухаць іншага, таму прарок вымушаны сысці, а мы вяртаемся да нашых надзённых патрэб. Частка першая. Абарона Странбарда. Як ужо распавядалася раней, оркі былі заключаны ў рэзервацыі, але пасля паўстання Трала некаторыя з оркаў стварылі свае банды дзеля атак на чалавечыя паселішчы. Камандаванне Альянсу дало загад знакамітаму паладзіну Утэру разабрацца з дадзенай праблемай, а на дапамогу яму адпраўляецца сын караля Тэрэнаса, галоўны герой дадзенай кампаніі Артас Менеціл. Пасля мілай размовы старэйшы па ўзросту і ў воінскім званні аддае нам загад абараніць горад Странбард ад нападаючых оркаў. Сам жа Утэр будзе чакаць нас непасрэдна каля лагера ворагаў. Місія падручнік для таго, каб мы асвоіліся з войскамі Альянсу ды героямі. Прынц Артас – паладзін, што сваёй магутнасцю павышае веру ваяроў, з-за чаго ў тых узрастае супраціў пашкоджанням, а таксама з дапамогай сваіх магічных здольнасцяў можа ўзнаўляць здароўе пабрацімаў. Падчас праходу па паселішчах мы можам выконваць розныя дадатковыя квесты, альбо проста слухаць рэплікі сялян, што па-рознаму выказваюць нам падтрымку, а некаторыя гатовы аказаць яе і фізічна, узяўшы зброю. Тут мы сустракаем шматдзетную жанчыну, сына якога скралі гнолы. Забіваць гэтых пачвар ужо стала звычкай, таму хутка выносім іх лагер і ратуем хлопчыка Цімі. Прашу, запамятайце гэты момант, калісьці гэта яшчэ сыграе сваю ролю ў сюжэце. Рухаючыся далей, мы можам дапамагчы фермеру, уратаваўшы яго ад нападу разбойнікаў. Але гэта таксама варыяцыя. Ніхто вас да гэтага не прымушае, можна проста прайсці міма людскіх патрэб, праследуючы толькі ўласныя мэты. Але ж, пакуль мы гуляем за ідэальнага чалавека, што па-сапраўднаму любіць свой народ, таму мы дапамагаем кожнаму і даходзім да патрэбнай нам вёскі. Так ці інакш, але оркі ўжо напалі, таму да зброі, браты! Разам мы выразаем оркаў ды забіваем іх правадыра. Але, на жаль, некаторых сялян узялі ў палон. Прынц абяцае, што тыя вернуцца дадому цэлымі. І тут лорд Утэр кліча нас да лагера оркаў. Частка другая. Чорная гара праблем. Каля знакамітай гары сустракаем нашага пабраціма Утэра. Акурат перад нашым прыходам ён адправіў 2 вершнікаў на перамову, але оркі ніколі не змяняюцца. Прынц выказвае жаданне адпомсціць крыважэрным пачварам, але наш настаўнік тлумачыць, што галоўным героям нельга кіравацца толькі дадзеным ганебным жаданнем. Што ж, гэта мы яшчэ пабачым. Як наш непасрэдны камандзір, у косках хітры стары дзед, прапановвае наступны план.
Мы ідзем забіваць ворагаў, а ён сядзіць дома і ахоўвае нашу базу. Падзяліў працу па справядлівасці. Добра, рушым. У дадзенай місіі нас вучаць асновам механікі за альянс. Як будаваць, збіраць рэсурсы, наймаць армію і гэтак далей. Адна з асаблівасцей гульні за альянс у тым, што некалькі працоўнікаў могуць разам штосьці будаваць. Гэта эканоміць час, але вытрачае больш рэсурсаў. Пакуль разбудоўваецца база, ідзем з Артасам на разведку і сустракаем лагер дворфаў, што прапануюць нам упаляваць рэдкую пташку, чорнага дракона. На вячэру будзе старажытны змей. За выкананую замову атрымоўваем сферу агню. Даволі важны артэфакт, які, я думаю, застанецца ў мяне да канца кампаніі. Пакуль мы былі на паляванні, у нас назбіраўся атрад мечнікаў. Тым часам у лагеры оркаў адбываецца крывавы абрад на чэсць дэманаў, і ўсіх захопленых раней у палон людзей страчвае мясцовы правадыр оркаў, а за гэтае мы страчваем яго. Чакаем, пакуль адбудуецца лагер, і місія скончана. Лутер лічыць, што рытуалы оркаў усяго толькі перажыткі мінулага. Час пакажа. Пасля другой часткі паказваецца кат-сцэна, дзе прарок спрабуе дастукацца да вярхоўнага мага Антанідаса. Але той нават і слухаць не хоча байкі пра канец свету. Але ж, хоць гэты разумнік і адшыў прароцтва, усё ж уважлівей адносіцца да падзей у каралеўстве. Таму і напраўляе сваю самую лепшую вучаніцу на поўнач, каб высветліць прыроду магічнай чумы, што ўжо некаторы час косіць там люд. Частка 3. Прышэсце чумы. Арта з ваярамі чакаюць пасланніка з горада магаў. 2002 год, і раптам з'яўляецца моцная ды незалежная дзяўчына, што адна дае па зубах атраду оркаў. Канешне ж, з дапамогай сваіх магічных здольнасцяў, і гэта паказана не вымучана, а сюжэт абгрунтаваны і якасны. Вось як трэба пісаць гісторыі персанажаў. Джайна праўду, хлопцы і дзяўчаты. Джайна герой з моцным магічным патэнцыялам. Сваёй аўрай яна павышае хуткасць рэгенерацыі маны, можа вызваць воднага элементаля, што знясе кабіну любой пачвары, альбо скіне на бязбожныя галовы ледзяны буран. На шляху да нашай мэты мы становімся сведкамі нападу разбойнікаў на горад. Страшна, вызывайце хуткую дапамогу. Але не для мяне! Перабраўшыся цераз раку, становіцца відавочным праблема. Вёска захоплена жывымі мерцвякамі. Знаходзім некаторую падтрымку ў выглядзе лекараў-эльфаў ды дворфаў-артылерыстаў і знішчаем усю нечысць у вёсцы, на краю якой знаходзім гумно з заражаным зернем. Дабіваем усіх недабітых, спальваем усё, што не спалілі, і ўсё, перамога. Вырушаем у Андарал. Частка 4. Культ праклятых. На падыходзе да гораду андэды штосьці робяць з рудніком. Але няма часу думаць, выбіваем іх і займаем плацдарм, ад якога ўжо нападаем на лагер нежыці. Праз кроў і боль, канешне ж, нашых ворагаў, знаёмімся з ініцыятарам гэтых страшных падзей. Некрамант Келтузат, ва ўласным целе ды пры чорнай справе. Ён жа распавядае, што сам служыць дэманам і рыхтуе каралеўства да знішчэння, распаўсюджваючы зерне, атручанае чумой. Запальваем хлявы з атрутай, разбураем клетку, дзе сядзіць неагрэсіўны ваўкалак, якога завуць Цімі. Жудасная дэталь. Гэта акурат імя хлапчука, якога мы ратавалі некалькі дзён таму. Пазбавім яго ад існавання ў выглядзе мерцвяка. Час атакаваць лагер некраманта, але той збудаваў сабе ахову спаганішчаў. Мікракантроль і спакой, без страт знішчаем ворагаў, ды прыбіваем некраманта на мёртва. Але апошнімі словамі той папярэджвае, што нашыя дзеянні ўжо нічога не зменяць, а ў якасці доказаў прапануе заглянуць у Стратхольм. Добра, але гэтага ты, стары пень, ужо не ўбачыш. Частка 5. І я не ведаю, як перакласці назву дадзенай часткі. Справа ў тым, што армія мерцвякоў, што з'яўляецца нашым галоўным ворагам, мае назву, што перакладаецца пуга ці бізун. Таму я буду проста казаць нежыць.
Дамовіліся? Згодны? Калі не, пішыце свой варыянт у каментах. Наступным разам назову інакш. Артас і Джайна раніцай дашлі да вёскі Харглен. Тут галоўныя героі планавалі крыху адпачыць, але здарылася не як марылася. Ваяры дакладваюць, што ўсю ноч біліся з арміямі нежыці. Артас прымае рашэнне адправіць Джайну за дапамогай да Утара. Але самае страшнае адбываецца зараз. Ініцыятыўныя дзеячы ўжо раздалі набітае чумой зерне сялянам. Заражаныя чумой сяляне не паміраюць, а ператвараюцца ў зомбі, што нападаюць на наш атрад. І цяпер нам патрэбна бараніць свой лагер ад нашэсця гэтых пачвар цэлыя паўгадзіны рэальнага часу. Ну, дадзеная місія не рэдкасць для 3-го Варкрафту. Ведаю, многія пачынаюць душніць пры ўпамінанні іх, але ў мяне няма негатыўных эмоцый. Сапраўды, я знаходжу ў такіх гісторыях таксама нешта цікавае. Вы, як герой эпічнага фільму, стаіце да апошняга, перамагаеце бясконцыя орды ворагаў, захоўваеце бездапаможных ды параненых. Кожны жаўнер на ліку, нікога не кідаць, нават калі мы загінем, памяць пра нас будзе жыць у вяках. Сядзіш ты і арэш у манітор, каб твае хлопцы адчулі тваю падтрымку і пратрымаліся яшчэ 10 хвілін. Усё ж на сярэднім узроўні цяжкасці пераадольваюцца даволі бадзёра. Праз некаторы час нам паведамляюць, што заўважаны караван мерцвякоў. Я ж лічу, што нельга перавозіць усякую брыдоту ды атручваць навакольнае асяроддзе. Таму мы нападаем на караван, знішчаем варожыя тарантасы ды спальваем зерне. Цяпер хоць некаторыя вёскі застануцца ў бяспецы. Заадно забіраю сабе яшчэ адну шахту з золатам. Канешне, частку сіл патрэбна будзе затраціць на абарону аванпосту, але гэты ўклад хутка акупіцца. І вось, калі да запаветнай дапамогі засталося ўсяго некалькі хвілін, армія мёртвых кідае ўсе свае сілы, каб знесці нашу базу. Ну тут ужо крыху далоні потам пакрыліся, але ж перамога без значных страт. І тут з'яўляецца наша падтрымка, лорд Утар са сваімі вершнікамі. Наш настаўнік хацеў было пахваліць маладога прынца, але ж той вельмі нахабна адказвае, што зрабіў усё, што мог. Канешне, калі б у нас быў легіён вершнікаў, але ж зараз не пра гэта. Нежыць папаўняе сваю армію кожным загінутым нашым ваяром. А значыць, трэба ісці ў горад Стратхольм, забіць Малганіса, валадара гэтай арміі. Утар намагаецца адмовіць ад самагубства Артаса, але той не хоча нават і слухаць, таму і сыходзіць. На шляху да Стратхольма Артаса сустракае наш знаёмы прарок, які папярэджвае, што каралеўства загіне. Адзіны шанец на ўратаванне – гэта ўцякаць і ратаваць усіх людзей на Калімдор. Артас жа адмаўляе, кажа, што будзе на сваёй зямлі да апошняга. І зноў прарок папярэджвае, што чым з большай злобай прынц будзе змагацца, тым хутчэй цемра паглыне яго душу. Частка 6. Ачышчэнне Стратхольма. У новы лагер Артаса прыходзіць Утар. Тут здараецца знакаміты дыялог, які чуў кожны чалавек, што хоць калісьці цікавіўся Варкрафтам. Сапраўды, геніяльная сцэна, што разабрана на цытаты, мемы. Зроблена шмат творчых перапрацовак ды іншага інфармацыйнага матэрыялу. Як шкада, як жа сумна, што я не магу паказаць вам гэтую сцэну на роднай мове. Ці ўсё ж магу? Рады, што ты все-таки наважыўся, Утар. Сачы за мовай, хлопец. Можа, ты і прынц, але як паладзін ты ўсё яшчэ ў маім падпарадкаванні. На тое не памятаю. Паслухай, Утар, я павінен расказаць табе нешта пра гэтую чуму. О, не, занадта позна. Все гэтыя людзі ўжо заражаныя. Можа, зараз яны і выглядаюць нармальна, але неўзабаве яны ператворацца ў нежыць. Што? Увесь гэты горад павінен быць знішчаны.
З чого ти взяв? Повинен бути інший спосіб. Прокляття, Утер! Як твой будучы король, я загадываю табе знішчыць гэты горад. Ты яшчэ не кароль, хлопец, нават калі б і быў, я не стаў бы падпарадкоўвацца. Тады я разглядаю гэта як здраду. Здраду? Артас, ты звар'яцеў? Я што? Лорд Утер, па праве спадкаемства і дзеля бяспекі кароны, я вызваляю цябе ад камандавання і адпускаю тваіх паладзінаў са службы. Артас, ты не можаш Ужо проста... вырашана. Тыя з вас, хто хоча выратаваць гэтую зямлю, за мною. Астатнія, прэч з вачэй маіх. Ты перайшоў небяспечную рысу, Артас. Джайна. Прабач, Артас. Я не магу глядзець на тое, што ты зробіш. Сама місія страшна жорсткая, сюжэтна і геймплейна. Артас збіраецца зрабіць менавіта тое, што казаў. Нам патрэбна разбураць будынкі, адкуль будуць выбягаць жыхары. Праз некалькі секунд яны ператворацца на зомбі. Але за гэтыя секунды мы можам іх хутка і бяспечна забіць. Наш жа вораг Малганіс будзе старацца захаваць як можна болей жыхароў. Такім чынам пераможа той, хто першы збярэ на сваім лічыльніку 100 жыхароў. Разбягаемся на два атрады і хутка прабягаем горад, прыбіваючы жыхароў. Раз по раз звязваецца сам валадар цемры, зніжаючы наш маральны дух. Звязваецца з дапамогай сярэднявечнага скайпа, не інакш. З ім можам і ў рэальную зарубу уступіць, але нават пасля яго смерці ён вяртаецца праз некалькі хвілін. І вось, магчыма, нам будзе дадзены шанец хаця б у кат-сцэне. Але не, і тут аблом. Малганіс заклікае нас пакаваць валізы і ехаць з ім на рэальныя разборкі на мацярык Нордскол, на поўнач. Чаму бы не, кажа Артас, а ў мяне пытанне, чаму б і не прыбіць кажана прама тут, на месцы, з той нагоды, што ў руках у нас здаравенная кувалда. Але ж сюжэтная браня, дзякуючы якой вораг паспяхова пакідае знішчаны горад. Шляхі разыходзяцца. Праз 2 дні на руінах Стратхольму сустракаюцца Джайна і Утер. Абодва яны не могуць паверыць таму, што здарылася. Аказваецца, вар'яцтва Артаса толькі набірала абароты, і ён узяў флот Лардэрона і адправіўся ў Нордскол ваяваць з валадаром нежыці. Такім чынам, каралеўства засталося яшчэ і без вялікай часткі войска. Утер адпраўляецца да караля, каб распавесці таму пра ўсё. Але ж мы ведаем, што гэта ні да чога добрага не прывядзе. Зноў з'яўляецца іншы дзед, прарок, што прапануе маладой дзяўчыне самой узначаліць людское каралеўства і ўцякаць у Калімдор з надзеяй на паратунак. Частка 7. Бераг Нордсколу. Страшная закінутая зямля вечнага холаду і смерці. Але Артаса гэта не хвалюе. Яго хвалюе адно пытанне. Чаму галава Малганіса да гэтага часу не расплюшчана здаравенным молатам? Мы адпраўляемся ў выведку і трапляем у пастку дворфаў. Таксама аднаго з народаў Альянсу. Яны спецыялісты па агнястрэльнай зброі і артылерыі. Акрамя мушкетнікаў, артылерыстаў ды вінтакрылаў, мы атрымліваем яшчэ і героя, горнага караля, Мурадзіна. Яны з Артасам даўнія сябры. Гэтых хлапчукоў сюды прывяло жаданне знайсці знакаміты рунны клінок Фростморн. Але чым бліжэй яны дабіраліся да мяча, тым больш ворагаў з'яўлялася на іх шляху. Мы вырашаем дапамагчы адзін аднаму. У Мурадзіна таксама здаравенны малаток, а яшчэ сякера, што будзе цудоўна выглядаць у Малганіса пад рабром. Наперад. Разам мы дапамагаем яшчэ адной групе дворфаў і ўсёй плоймай выносім лагер мерцвякоў. На папялішчы якога цела валадара мёртвых мы не знаходзім, а таму вырашаем разбіць наш лагер акурат тут. Частка 8. Здрада.
У лагер прынца прыбывае веснік караля, што перадае загад збіраць свае манаткі і вяртацца дадому. Але на шляху да караблёў сядзіць армія нежыці. Таму людзі плануюць прарвацца да флоту праз лес. Артас даведваецца пра гэта і, нават не спрабуючы хавацца ад кагосьці, услых кажа, што спаліць караблі, каб ніхто не змог вярнуцца дадому. Ну, шыза, што тут скажаш? Але ж нашыя людзі з глыбокай павагі да нас робяць выгляд, што нічога не пачулі. Місія без базы. Героямі, артылерыяй і з дапамогай наймітаў выносім ворагаў і топім уласныя караблі. А пасля таго, як апошні карабель паказаў сваю ненадзейнасць, як флот другой арміі Азерота, нашы людзі выходзяць з лесу. Узнікае нялоўкая паўза, пасля якой Артас абвінавачвае ва ўсіх бедах наймітаў. І мы разам забіваем іх за тое, што тыя вельмі ж добра нам дапамагалі. Артас, наглядзеўшыся маіх ролікаў, выказвае матывуючую прамову да ваяроў. Цяпер нас чакае альбо перамога, альбо смерць. Частка 9. Фростморн. Мурадзін да гэтага часу ніяк не адыдзе ад мінулай выхадкі прынца. Здрадзіць наймітам, хлусіць сваім людзям. У вачах паладзіна больш няма святла, толькі прага да помсты. Артас жа апавядае пра тыя жахі, што тварыў Малганіс на яго зямлі. Ну, тут яшчэ трэба паспрачацца, хто больш жахаў стварыў. Тым не меней, прынц вырашае, што да камплекту зброі нам не хапае знакамітага клінка. Ім будзе зручней зняць галаву з ворага. Тым больш, па скайпу нам набірае Малганіс з весткаю, што тут нас чакае толькі пагібель. Паздзекаваўся, ну што ж, чакаю ў госці, адрас па IP ўжо знайшлі. Фінал кампаніі Альянсу. Патрэбна паказаць усё, што мы вывучылі ў гульні за дадзеную расу. Пакуль нашыя ваэры на базе будуюць вежы і адбіваюць атакі мерцвякоў, нам з невялікім атрадам і героямі патрэбна прарвацца да Фростморна. Кантроль на 2 франты, што можа дадаць цяжкасці. Але, не без страт, мы прарываемся да знакамітага клінка, знішчаючы яго варту, ці, дакладней сказаць, па іх меркаванню, гэта яны захоўваюць нас ад яго. Падыходзім да пастамента з клінком, Мурадзін чытае папярэджванне. Той, хто возьме гэты меч, страціць душу і штосьці такое. У агульным не чапай, прыб'е. Але Артасу без розніцы. Ён гатовы на ўсё, толькі б знішчыць свайго ворага. Пастамент узрываецца, пры гэтым забіваючы Мурадзіна. Вялікі ваяр перамог у 1000 бітваў, змагаўся з рознага роду ворагамі, загінуў ад ледзяша. Будзьце асцярожныя з лядоўні, калі будзеце ў наступны раз выдзіраць прымёрзлы пельмень на вячэру. Усё можа скончыцца менавіта так. Артас павяртаецца ў лагер з новым дэвайсам, узнімае баявы дух таварышаў і, зараджаны новай доляй матывацыі, а таксама тыпам атакі сіла цемры на 100 адзінак пашкоджання ў затычку, праносім дадатковы лагер нежыці, а потым і асноўны. Цяпер нас чакае сустрэча з нашым ворагам асабіста. Малганіс і Артас. Першы спрабуе загаманіць сваю зладзейскую прамову, але другі перабівае. Для яго словы больш не маюць значэння. Цяпер ён чуе толькі голас свайго мяча, голас цёмнага валадара, які перадае Малганісу прывітанне і падарунак. Усё скончана. Помста сталася. У адзіноце прынц пайшоў па снежнай пустэлі. Пад гнётам голасу свайго мяча Артас згубіў астаткі розуму. Цяпер ён павяртаецца дадому, у Лардэрон, каб атрымаць сваю ўзнагароду.
Сын мой. Табе болей не давядзецца пакутаваць дзеля свайго народа і нясці цяжар гэтае кароны. Я пра ўсё паклапаціўся. Сыне мой, что ты робишь? Становлюся королем. Гэта каралеўства будзе знішчана. І на яго аскепках узнікне новы лад, што зрушыць будовы свету. Кампанія заканчваецца эпічным сінематыкам. Артас цяпер кароль, а каралевства цяпер належыць арміі нежыці. Дзякуй за прагляд, пішыце каменты, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, пашырце дадзенае відэа ў сваіх соцсетках, паклічце сяброў. Дзякуй вам за ўсё, чакаем працяг і убачымся!